Ну што ж, яшчэ адна тэма на сёння. Памятайце показку пра Чапаева, які сустракаецца з Пецькам, сустракаецца, а пажаніцца не можа. Лукашэнка паляцеў у Сочы сустрэцца з Пуціным. Прыляцеў, паразмаўлялі гадзіну, паехалі катацца на лыжах, а потым пайшлі абедаць тэт-а-тэт. Ну, давайте про все это поговорим с политологом Вольгой Харламовой, которая с нами на видеосувязи из Минска. Спадарня Вольга, витаю вас. Добрый день. Спадарня Вольга, глядите, вот эта встреча Лукашенко и Путина, ну, она далеко не первая, конечно же. И когда глядеть, ну, вот снова опошняя, попередняя была так само у такой атмосферы таемничести, там было ведомо только, что $1,5 миллиона кредиту, и как бы особливо больше ничего не ведомо. Про эту встречу так само сказали, что будет в закрытом режиме. И вот трошечки под вечер стало ведомо, что там говорили про интеграционные карты, так само говорили про что тут я себе записал, про то, что Лукашенко пропоновал Газпрому побудовать еще один азотный завод у городе, где уже есть такий завод, каким так само керуют российцы. Ну и в принципе больше особливо так ничего и не ведомо. Вот чем можно потлумачить эту секретность? Потому что, когда мы говорим, например, про интеграцию двух народов, как подается, то ну, логично было бы, что про эту интеграцию говорить не таемно от этих народов. Не вот так, как они собрались, а где-то там пошушукались. Как бы вы потлумачили эту таемничность? Потлумачила это достаточно просто. Насамрэч, основной темой, якую абмяркоўвалі, гледзячы па ўсім, была зусім не інтэграцыя. Інтэграцыя – гэта, ну, такая своеасаблівая шырма. Аб інтэграцыі безумоўна узгадывалі, безумоўна размаўлялі, таму што на публіку выдалі інфармацыю аб тым, што карт дарожных ўжо стала больш. З другога боку, частка карт, па якіх раней не ўзнікала пытанне, зараз ўжо з'яўляюцца спрэчнымі і патрабуюць дапрацоўкі. То есть, калі мы кажам пра інтэграцыю, калі мы кажам пра дарожныя карты, гледзячы па ўсім, мы вяртаемся ў 17-18 ці там 13 год, калі пачынаюцца чарговае абмеркаванне дарожных карт, іх дапрацоўкі. Таму па вялікім рахунку ў 21 годзе чакаць нейкіх, ну, таких яркіх заяваў і навінаў па дарожных картах і інтэграцыі, публічных заяваў, малаверагодна. Я б на гэта моцна не спадзявалася. Ну, а гледзячы па ўсім пытанні, якія абмяркоўваліся і якія не выносіліся на шырокую публіку, значна менш прыемныя для Беларусі. Гэта эканамічныя пытанні, канешне. Гэта пытанні, што рабіць з часткай прадпрыемстваў, якія цікавыя Расіі. Ну і гледзячы па ўсім, мы таксама вяртаемся ў сітуацыю 17-18 года, калі Расія будзе выламываць рукі і спрабаваць стварыць СП беларуска-расійская вакол пэўных прадпрыемстваў, пачынаючы ад таго ж самага, між іншым, Гродна-Азот і МЗКТ, і БелАЗа, і МАЗа, ну і скончваючы прадпрыемствамі Белабаронпрома. А ну і, канешне, беларуская чыгунка, якая даўна цікавіць Расію. Послухайте, ну вот до выкручивания рук еще с вами вернемся. Однако хотел вот на конкретных мапах удокладнить, бо саправды там вельми цікавые лічбы отримливаются. На приконце 19-го года говорили, что там три мапы вот этой дорожной застались неузгодненные. Зараз 6-7, каже Лукашенко. У принципе, вот это про что можно свечить? Я так логично спробовал зразуметь, и у меня два варианта. Альбо яны тады для красного словца, яны так забегли наперед, и еще не домовившись, сказали, а мы амаль про все домовились. Альбо у их разноголосие за этот час стало больше. Какая версия все-таки ближе до истины, на вашу думку? Альбо есть некая третья версия? Я думаю, что тут основных версий мусить быть дзве. З улікам таго, што мы як след не ведаем, пра які ўвогуле карты ідзе размова. Да, то есть нам называюць лічбы, нам зрэдку называюць тэматыку гэтых картаў, і на гэтым
все заканчивается. Тому это просто такая своеобразная демонстрация активности. Да, было 30-31, зараз уже отрымливается, что их 10 каля 33, были неузгодненные 3, была неузгодненная 1, зараз, ну, увогуле вельми цікаво 6-7, так 6-7, да, ну, на сам реч, размова идет не про 400 карт, сярод яких там 6-7, да, усяго только крыху больше за 30. Тому я думаю, что это такое мероприемство на публику, а так само ширма, якая мусить нам продемонстрировать пэўную цікаўнасць, пэўную активную працу, и с великой верагоднасцю за гэтай ширмой, за гэтай активностью не стоит реальных карт, реальных перамоваў, реального наполнения. Послухайте, ну добра, калі гэта у нас ширма, то і калі вось на публіку одно, а хутчэй за ўсё асноўная ідзея не публічна, то адзінае, што застаецца, гэта звяртацца да фактаў, да таго, што, ну, вось дакладна адбылося. Напярэдадні візіту Лукашэнкі у Сочы да Пуціна, ведаем, што было падпісана беларуска-расійскае пагадненне аб тым, каб перакідваць вось гэты імпарт, дакладні экспарт калійных угнаенняў прадуктаў праз расійскія парты замест балтыйскіх. Гэта здача часткі суверэнітэту Беларусі расейцам. Таксама ведаем, не так даўно праходзіла інфармацыя пра уніфікацыю беларускага заканадаўства, якая адбываецца вельмі дзіўным чынам, там папросту выкідваецца словы Рэспубліка Беларусь з гэтых законаў, і незразумела, якой краіны зараз гэтыя законы. Таксама мы што ведаем? Ведаем те ж самыя выказванні на сходзе на конт магчымых зменаў у Канстытуцыі, там і Макеев выступаў, там все астатні пра тое, што давайце шматвектарнасць забудзем пра яе, выкінем і будзем толькі з Расіяй, таксама адмовімся ад нейтральнага статусу, будзем вось толькі з Расіяй, пад Расіяй хадзіць. Таксама з фактаў мы ведаем, што канчаткова пасварыўся Лукашэнка з Захадам, як бы ён там не надзімаў шчокі, рыхтуецца чацвёрты пакет санкцыяў заходніх супраць рэжыму Лукашэнкі. Таксама з дробных, магчыма, фактаў, але вельмі паказальных, Украіна сёння не пусціла самалёт Лукашэнкі праз сваю тэрыторыю, калі ён ліцеў у Сочы. Вось калі ўсе гэтыя факты сабраць, то ў мяне вымалёўваецца карціна, што Лукашэнка папросту здае краіну, папросту не вельмі пра гэта яшчэ гаворыць, бо, можа, не прыдумаў, як пра гэта прыгожа сказаць. Ну, мы об этом на самом деле ранее размовляли, и я, магчыма, крыху полторусь. На самом деле, на сегодня Россию не цікавит политическая интеграция. На сегодня Россию цікавит экономическая интеграция. Зараз не иди размовы об тем, как долучить Беларусь там, часткой, назвать в областью, полночно-заходним краем, те не як еще. Россия зацікаўлена у экономичной интеграции, и мы бачим, что эта экономичная интеграция отбывается. Ну и калийные угноения калийными угноениями. Это на самом речь не самое головное и не самое актуальное. Была подписана домова про перевалку нафтопродуктов, про российские порты, про российские терминалы, и это значительно больше неприемная речь. Да, это не весь объем нафтопродуктов. На сегодня идет размова об тем, что праз российские полночные порты будет переваливаться за год каля 3-3 миллионов тонн нафтопродуктов. Але домова подписана вельми адмысловая. Домова подписана по принципу «набывай альбо плати». То есть у незалежности от того, будем мы корыстаться той магчимостью, якую предоставляет Россия, ти не будем. Будем мы переваливать гэты 3,3 миллионы тонн, а ти не будем, мы мусим за их заплатить. Это первая неприемность. Другая неприемность, когда мы просто поглядим умовы, поглядим додатки, да, домовы от перевалцы, это вельми невыгодный для Беларуси вариант, потому что повеличивается плечо у поравнания с Клайпецким портом, повеличивается кошт доставки и умовы доставки, потому что Россия выставляет, что до российских портов, до российских терминалов нафтопродукты мусить доставляться российской чыгункой.
То есть якби Росія некалькі разів отримує плату за перевалку, за перевозку російською чигункою, за ледокольний збор, якого не було у Клайпецькому порті. Отримується, що ми платимо більше, причому платимо у незалежності від того, набиваємо, користаємося ми цією можливістю чи не користаємося. Після інтеграція – це не тільки політика і економіка. Інтеграція – це ще і ідеологія, і ставлення до інтеграції. Коли ми поглядим ті виніки соцопитання, які все ж таки до Білорусі доходять, ми побачимо, що Росія губляє свою соціальну базу в Білорусі. Тобто з кожним місяцем все менше і менше людей хотіли б бачити Білорусь у складі Росії або навіть у одному об'єднанні з Росією. І Росія так само це бачить, і вона буде певним чином на це реагувати. Як вона може реагувати? Стратегічні інформаційні операції. Та ж сама едукація. Ми зараз будемо бачити повеличення кількості філіалів російських ВНУ у Білорусі. Вони є. Їх досить шмат. Вони не підпорядковуються нашому Міністерству едукації. І їх кількість буде повеличуватися. Буде повеличуватися кількість білоруських абітурієнтів, яких будуть притягувати вчитися у російські ВНУ. Будуть давати вельми некепські умови. Будуть заманювати різними обіцяннями. Буде відбуватися шмат різних агульних мероприємств для школьників, для навученців різних профільних установ, навчальних установ кшталту військових, кадетських. В принципі, це відбувається і зараз, але у ближайший час ми будемо бачити інтенсифікацію таких контактів. Росія працює, Росія бачить, що є певні зміни, і вона ці зміни буде нівелювати. І у Лукашенки на сьогодні нема можливості прибігнути до своєї звиклої риторики на конт білоруської ідентичності, на конт того, що білоруси самі, що не на єсть, русські зі знаком якості, тому що ми бачимо, що останніх місяці-два риторика адворотне, да, що нічого національного не підтримлюється, ніякі національні свої особливості не акцентуються. І я б сказала, що десь праз палову годи Лукашенко знову вернеться до гэтых розмовів, але за гэтых палову годи Росія досить моцно улезе сюди. Яна узмацніцца інфармацыйна, яна узмацніцца ідэалагічна. І нівеляваць тое, што мы згубім за палову гады, будзе вельмі складана, калі ўвогуле размова ідзе аб тым, што гэта будзе магчыма. Па сутнасці, гаворка вядзецца пра рыхтаванне расійскай акупацыі Беларусі. Ну, такая суворая рэчаіснасць. Спадарня Вольга, дзякую вялікі вам за размову. Я цябе хачу толькі нагадаць, што, ну, таксама падкрэсліць, што акрамя вось таго, што вы назвалі, вядзецца ўжо зараз і такая актывізацыя прарасійскай пятай калоны, якая пад рознымі лозунгамі, нават пад рознымі сцягамі зараз выступае, спрабуючы змяніць інфармацыйную павестку дня на карысць Крамля, а не незалежнай Беларусі. Таму беларусам варта быць пільнымі і звяртаць на гэта таксама ўвагу. Дзякую вялікі вам за сённяшнюю размову. Палітолаг Вольга Харламава была з намі з падарства на відэасувязі з Менску.